Ульяна Пасевіч плануе звязаць сваё жыццё з мировой эканомікай. Для здзяйснення запаветнай мары ўсяго некалькі крокаў. Першае – цэнтралізаванае тэсціраванне яна ўжо прайшла. Агульны вынік па рускай і французскай мовах, а таксама матэматыцы, плюс бал атэстата – 333. Для залічэння ў абраную ВНУ гэтай сумы павінна хапіць. Стало, по-моему, очень хорошо, всем очень довольна. На ЦТ волновалась, конечно, очень переживала за результаты, за поступление. Я поступлю, буду учиться хорошо и стану хорошим специалистом. Беларуская и руская мовы, математика – самые популярные предметы на тестировании 2017-го. Таксама у лидерах химия и биология. Магчымасцю сдать запасный предмет скористался каждый третий абитуриент. Лиц, которые пользовались либо пронесли телефоны на централизованное тестирование, в этом году не было выявлено. Поэтому в этом году ЦТ у нас в Брестской области прошло без каких-либо замечаний, каких-то серьезных проступков. Больш усяго парушэнняў было звязана з адсутнасцю пашпарта у абітурыента. Без наяўнасці галоўнага дакумента уваход на іспыт быў зачынены. Для тых, хто не змог з'явіцца па здавальняючай прычыне, прадугледзелі рэзервны дзень. Гэтай магчымасцю скарысталіся 60 чалавек. 2500 уладальнікаў прапускоў на тэсціраванне увогуле не прыйшлі. Это физика, математика и история Беларуси. Там, соответственно, так скажем, по всей области на каждый из предметов в отдельности не явилось примерно около 300 человек. Вот, поэтому это быстрее всего, так скажем, синдром четвертого предмета. То есть ребята, уже узнав свои результаты, где-то, в общем-то, не и шли на вот этот вот четвертый предмет. Сертификаты ЦТ пачнуць выдавацца з 10 ліпеня 2017 по 31 снежня наступнага года. Яны будуць дзейнічаць на працягу 2 гадоў. Каб атрымаць вынікі іспытаў, неабходна прад'явіць пашпарт і пропуск з адзнакай. Тэсціраванне прайшоў. Прыём дакументаў у ВНУ распачнецца ўжо 12 ліпеня. Евгения Мороз, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».